Згодна з праграмай, прынятай ААН, дзяржавам-удзельніцам належала да 2015 года спыніць распаўсюджванне ВІЧ-СНІД у свеце. Паводле новай праграмы, наступным крокам павінна стаць поўная ліквідацыя эпідэміі да 2030 года. У Брэсцкай вобласці таксама назіраецца станоўчая дынаміка барацьбы з хваробай. Если брать за последние 5 лет, то в среднем мы имеем где-то 170-165 вот так вот случаев ВИЧ-инфекции за прошлые годы. Но в этом году мы идем, вот я говорил, за 10 месяцев мы идем со снижением заболеваемости. У нас 139 случаев, а в прошлом году было 150 уже к этому времени. То есть снижаем уровень, выявляемость снижаем на 7,2%. З 1623 чалавек хворых на СНІД у рэгіёне лячэння атрымліваюць 1300. Астатнія альбо адмовіліся лячыцца, альбо не жадаюць рабіць гэта сістэматычна. Па ахопу тэрапіяй ВІЧ-інфіцыраваных Брэсцкая вобласць займае першае месца ў краіне. Мы пользуемся всеми практически теми же препаратами, которыми пользуется весь мир. И поэтому куда-то ехать, где-то что-то искать, абсолютно никакой в этом надобности нет. Все у нас можно сделать на месте. Мало того, что мы проводим лечение самой ВИЧ-инфекции бесплатно, мы еще стараемся и проводить профилактику различных заболеваний, от которых наиболее часто погибают наши пациенты, в случае, если неплохо лечатся, тоже бесплатным профилактическим лечением. Сярод найбольш распаўсюджаных шляхоў заражэння ВІЧ небяспечныя сексуальныя кантакты. Каля 85% выпадкаў. Побач з праблемай заражэння СНІДам стаяць такія сацыяльна небяспечныя фактары, як наркаманія і алкагалізм. На іх прафілактыку ў рэгіёне накіраваны хрысціянскі рэабілітацыйны цэнтр вяртання, дзе аказваюць дапамогу ўсім, хто мае ў гэтым патрэбу. Если мы берем от начала работы миссии возвращения, это больше 20 лет, где-то около 2000 человек прошло успешную программу реабилитации. Это не просто бросили наркотики, но это семьи создаются, рождаются дети, это полноценные члены общества. Тест на вызначэнне ВІЧ-СНІДу можна прайсці бясплатна і ананімна. Таксама сёлета ў аптэках пачалася рэалізацыя тэстаў для самастойнага карыстання. Але трэба мець на ўвазе, што такія хатнія тэсты носяць папярэдні дыягнастычны характар. У выпадку станоўчага выніку тэста неабходна адразу звяртацца ва ўстановы аховы здароўя, дзе кваліфікаваныя спецыялісты змогуць паставіць канчатковы дыягназ і назначыць лячэнне, якое захавае жыццё. Вераніка Якавец, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».